Михась, здорово. Что пишешь телефон? Огонёчки. Мы уже записываем? Мы уже записываем. Сходу. Здорово, меченый. Ну, hello. Hello. Шо, hello? Колькі гадзін гуляў? Недзе каля 5 хіба. Можа 6, не ведаю. Ты дзе цяпер? У малой зоне ўсё яшчэ ці? Ну, так, недзе там. Пайшоў на сферу. Пайшоў на сферу? Там такое будзе. Ну, я пачуў пакуль пацукоў вялікіх, так што... Вялікіх пацукоў, якія бегуць туды-сюды. Караці, здарова, сябры. Мы тут выбраліся з зоны трошачкі празмаўляць чарговы раз у чарговым падкасце, 28-й раз. Михай Селін, Алексей Вашкевич. Будем мы, што казаць? Што-нибудь пагаворам пра сталкера, пра гульню лепшую у свеце, ці не лепшую, хер яго ведае. Пра серыяльчыкі, пра канцэрцікі, пра ўсё, што здаралася ў свеце за час, пакуль нас не было. Мы не збіраліся сёння записывацца, тому што я сказаў Лёша, што я заняты, але Лёша ўбачыў, што я онлайн в Xboxе, які называецца Геймпас. І бачыў, што я гуляю сталкера. Я зразумеў, чым ён заняты, і таму вырашыў, што трэба запісацца. Ну што? Да, дзякую нашим 5 хардкорным гледачам, якія засталіся до гэтага моманту. Буду глядзець спецвыпуск пра сталкера. Ну і такі ж ён будзе і спец, все ж таки. Мы пра што-нибудь яшчэ празмаўляем, але спачатку будзем, канечне, пра сталкер. Вось ты толькі сёння пачаў гуляць. Ну, я гуляў, калі яна выйшла адразу, у першыя секунды. Бляха, у меня тая самая гісторыя. Я пагуляў гадзінку, 2 і пазней зразумеў, штосьці мне не вельмі хочацца ў гэта гуляць. Тэхнічны стан гульні на момант выхада быў не самы лепшы, мякка скажам. А у тебе што было? У тебе былі багі ці вісла ўсё? Фрызл? Ну, меня трошки подвисал. Не то, что подвисало, были пытанні да графікі, таму што я спачатку думаў, што гэта все ж таки праблема маёй кансолі. Xbox X. Xbox не X, нифига, Series S. Series S, хотя як бы гэта было даволі дзіўна, тому што збольшага за 2,5 гады майго карыстання Series S такіх праблем не было, тым больш з гульнямі, якія фактычна робяцца Microsoft. Ну, гэта не Microsoft робіць, але яны як бы курыруюць гэты праект пад свае кансолі. То бок гэта было дзіўна пабачыць, калі там ідзеш, у цябе проста нейкія такія праблемы з асвятленнем, праблемы, вось у меня галоўнае, што было больш за ўсё бесіла, гэта анамалія, якая шараобразная, празрыстая, яна не ведаю, як у цябе, у меня выглядала просто жудасна. Она была празрыстая і жудасна, не зразумець. Там есть такая анімацыя, якая робіць яе празрыстай, і гэта анімацыя вельмі моцна лагала, і выглядала гэта даволі хярова. Я тебе вот што скажу. Мне здаецца, настаў час, каб ты пераходзіў з Xbox 361 на нормальную какую-нибудь консоль. Ой, господи. Не, слухай, Xbox Series S гэта тое, што усю гульнявую індустрыю цягне на дно, тому што усе распрацоўшчыкі павінны думаць пра тое, каб ігра працавала нормально на PlayStation 5, на Xbox Series X і на древнім куску гаўна. Чому ён древні? Ён не древні, ён такі ж самы, як X, але... Окей, гэта не важна. Важна тое, што... Я таксама толькі учора насамрэч пачаў гуляць сталкера. Я таксама першыя хвіліны запусціў на баксе. А ця не было ніякіх на іксе. Всё у 5 яна выходзіць, у 5.01 я запускаю, ўсё вельмі хуценька. Усё нармальна выглядае, анімацыі, ўсё норма. Всё класна. Сидзі гуляй, чалавеча. 30 часоў, 30 гадзін, не вылазь. Але мне тупа не спадабалася як гэта ўсё адчуваецца на кантролеры менавіта. Я такі, нет, я хочу раздаваць хэдшоты з мышкі і клавіатуры. Ты пасталяў на комп? Так, я пайшоў сталяваць на комп. Я разумею, што мой комп ніфіга гэта цягнуць не будзе, але ж калі выходзіў арыгінальны сталкер, у меня таксама ўсё было вельмі дрэнна. Толькі на самых нізкіх настроечках. Усё лагала, усё тормозило. І я такі, да, трэба вярнуцца на 12 год назад. Усталяваў. І зноў, чамусьці не гуляў, толькі учора сеў, але сеў так, што 5 гадзін у зоне мечены, давай, бегі сюды, бегі туды. Мечены, гэта з іншай гульні. Ну, можа, тут ён появіцца, хто ведае, я пакуль не ведаю. Цяпер у мяне заданне
трэба раскідаць 3 бутылкі водкі казацкай, здаецца, казацкай, ці якая там, не памятаю. Трэба раскідаць водку у 3 гэтых самых, у 3 точкі, кропкі хабару. Ну, ты хіба далей за мяне прайшоў. Я з гэтым не стукаўся. Трошачкі ўсё. Я, як толькі гэтак вас пабачыў, падумаў, сука, трэба ісці на запіс подкаста. А як я прыйду, а адразу пайду водачку разносіць. Мама мія, як гэта будзе круто. Карацей, я гуляю з лагамі. Ну так, у мяне на кампе яна вельмі дрэнна выглядае, а яна ў мяне лагае. Калі я заходжу у нейкі вялікі больш-менш город, не город, там просто... Чаму? Тебе все ж таки настолькі не спадабалася на іксе гуляць менавіта? Так. Ну, ніякіх... Ну, увогуле, ўсё не так, як мне хочется. Я хочу атрымліваць менавіта такі досвед. Чалавек, які толькі што хуесосіў мой Series S, Да. А сам гуляе на нейкай мікрахвалёўкі. Так, гэта я. І гэта офігенна. Я, калі падгружаюся, у меня спачатку подгружаюсь я, потым плоская земля, потым будынкі, потым трава, потым дрэўцы. Праз хвіліну недзе у мяне з'яўляецца маё ружжо. Так, можете, трэба в оригинальном сталкере погулять. Может, трэба у психушку поехать. Ну, просто... Ну, так. Не, я просто дачакаўся гэтага патча. І вось вчора там трошачкі пагуляў. Ну, шчыра кажучы, патч дапамог. Так. Як бы гэтых праблемаў з там засвятленнем, з ценямі у меня ўжо больш няма, все там выглядае больш-менш нармальна, але все ж таки зноў жа больш-менш, тому што цяпер я зразумеў, што праблема не толькі з адаптацыяй пад маю кансоль, а ёсць праблемы у самой гульні. Ты пра што гэта выскажаш? Ну, все ж таки ад гульні 2024 года ты чакаеш чагосьці на прыступачку і нават на 2 вышэй. Ну, Сталкер, ідзі ў анамалію, уключай гэта самае радыёметр і ідзі. Калі ты стаеш у полі, перад табой нічога няма, акрамя там дрэваў, там пейзажаў, гульня выглядае цудоўна. Тут як бы прэтэнзій няма, як бы все класна. Як толькі у тебя пачынаецца нейкае ўзаемадзеянне з персонажамі, менавіта я кажу пра нейкіх там людзей, сталкераў і іншых там наведвальнікаў зоны, гульня адразу адкідвае цябе на гадоў 10 мінімум назад. Таму што анімацыі ў гульне, ну, не тое, што я вельмі збалаваны нечым такім, але пасля таго, як ты там пагулял Call of Duty і праз месяц ходзіць гэта гульня, ну гэта сапраўды гэта розніца ў 10 гадоў. Па тэкстуркам там што? Ну гэта я про все і кажу, ну типа гэта так выглядае. Я такі думаю, камон, сур'ёзна? Ну слухай, ну ты разумееш, ты сравніваеш карыдорны шутер, дзе ўсё, што можна навярцець на ўсю графічную моц, якую можна укласці, яны укладаюць у адну комнату у выпадку Call of Duty. А ў выпадку Сталкера гэта трошки там большыя пейзажы, большыя абставіны. Но Far Cry серыя, яна выглядае лепш. Ну, плюс-мінус. Тое, што яна выглядае лепш, гэта няма ніякіх, ну, і тое, што яна графічна лепш зроблена, тое, што Far Cry, тое, што яна тэхнічна лепш зроблена, няма увогуле ніякіх пытанняў. Але гэта для мяне больш-менш стрэльныя гульні. Сталкер, гэта вось, бярэш гітару, садзішся ля костра, жуешь колбасу и слухаешь анекдоты. Ну, як бы у гэтым плане гэта моя першая прэтэнзія, хаця я не скажу, што гэта так уже моцна, но але все роўна, як бы ад гульні, калі бы я набываў гэту гульню, але не была бы яна ў мяне на падпіс, то бок у мяне бы гэта трошки бы, ну, заклапоціла. Колькі яна там каштуе? Каля $100 больш хіба? Я не ведаю, колькі гульні каштуюць, яны мне просто самі даюць. Ну, калі б я заплаціў $100, я бы, ну, такое. Асабліва у першы дзень у тым выглядзе, як я атрымаў, я бы вельмі быў расчараваны. Зараз такі, окей, ну, як бы з плюсаў такіх, не то што з плюсаў, ёсць такое пытанне, такое да гульні самой. Я не ведаю, но гэта адначасова і мінус, і плюс. Так. Я нават не ведаю, як да гэтага ставіцца дагэтуль. Але той факт, што я ў яе гуляю і пакуль што сканчаць не збіраюся, гэта ўсё ж такі хутчэй
неяк да плюса адносіцца тое што кіеўскі офіс які слухае наш падкаст да Міхась будзе працягваць гуляць ад нашай гульні пражскі ну фішка ў тым што гэта даволі дзіўнае рашэнне ну у тым плане што гульня сапраўды выглядае вельмі аўтэнтычна то бок яна вельмі выглядае як вельмі падобна на арыгінальны сталкер вельмі рэмейк ну сапраўды гэта падобна на нейкі рэмейк якога я не ведаю вот не рэмейк а можа нейкі DLC з падцягнутай графікай вот сапраўды альбо як нейкі такі круты ось мод ад распрацоўшчыкаў тому што накацілі такіх вось адрозненняў ад я маю на увазе геймплейных амаль што няма асабліва навошта яны табе Навошта? Сиди гуляй. Слухай, я не ведаю, якая у тебя гісторыя якая у тебя гісторыя адносінаў са сталкерам арыгінальным. Я там гуляў 2 разы, праходзіў там, можа, там 10 гадоў, 15 таму. Типа шоў по сюжэту, праходзіў без всялякіх там нейкіх заліпательных штук, як звычайна там людзі некаторыя праходзяць, там вывучаюць там кожную там галіначку, кожны там схрон і все астатняе. Я просто гуляў як сюжэтны шутер, праходзіў яго. Ну, прикольна, можа быць, ёсць цікавае рашэнне і все, і забыўся пра гэта. Зараз я гуляю, я разумею, што я гуляю фактычна ту ж самую гульню. І магчыма, гэта круто для вось фанатаў гульні, для фанатаў серыі, што ім просто падарылі тое, што яны хацелі по факту. Ну, типа той сталкер, пра які яны заўсёды марылі, толькі з падцягнутай трошачкі графікай, але все роўна не вывернутую на максімалку. Ось. І гэта з аднаго боку, ну не ведаю, я не ведаю, як да гэта ставіцца. Магчыма, для кагосьці гэта плюс, для мяне гэта, ну, такое дзіўнае рашэнне, насамрэч, але можа быць, як бы гэта, не скажу, што гэта нейкі такі моцны мінус, але ўсё ж такі я чакаў трошки іншага. З іншага боку, чым можна аднесці плюс да гульні, тым, што яна моцна адрозніваецца ось акурат в гэтым захаваннем гэтай спадчыны, яна моцна адрозніваецца ад усіх сучасных шутараў у адкрытым сусвеце, не толькі. І як бы, магчыма так, гэта мінус в тым плане, што гэта там графіка моцна прасядае у параўнанні там з такімі велізарнымі праектамі сучаснасці. Але тым не менш, геймплей, ён зусім не такі, як у іх. І гэта круто, тому што зараз бы там накруцілі бы там нейкіх там RPG пракачку бы там дакладна бы, дакруцілі бы нейкія там, я не ведаю, вышкі гэці класічныя фаркраеўскія, яшчэ чаго-небудзь там накруцілі. Гэтага ўсяго няма. І гэта круто, я не ведаю, гэта такі новы досвед, ось такі сапраўды, я разумею, што з аднаго боку гэта як бы старая схема, якая выкарыстоўвалася ў сталкеры там 15 нават больш гадоў таму, але зараз яна выглядае, ну, не то, што свежо, але яна выглядае як такі, ну, нейкі нават свежий подых 15 гадоў даўніны. Ну, нават не свежий подых, это наадварот як нейкі такі выклік усёй індустрыі, типа вы зараз все робіце так, а мы будем рабіць так, як мы рабілі 15 гадоў таму, і нам пофіг на ваши там тэндэнцыі, на все ваши там, не ведаю, скіны да зброі, там яшчэ што-небудзь. Ідзіце нафіг, мы будем рабіць так, як мы хочам. Короче, Мечны, які твой пакуль найлепшы момант у гэтай гульні? Найлепшы? Не ведаю, мне здаецца, ён яшчэ будзе наперадзе. Слухай, ну то, што мне падабаецца зараз у гульнях апошніх 15 гадоў такого ўжо няма. Калі ты там, напрыклад, можаш у гульне рабіць, магчыма, гэта мне напрыканцы прыляціць пасля гэтага гульні, але калі ты там можаш рабіць нейкую дзіч, тебе гульня не наказвае так моцна, як бы наказвала ў іншых гульнях. Ну, там, напрыклад, ты там праходзіш нейкі квест, там, я не памятаю, праходзіў ты там квест пра... Макавыя палі? Гэта было пасля макавых палёў, в залежнасці ад таго, як ты гуляў. Квест, там, дзе ты сустракаеш гэтага недолгаўца, як ён называецца? Монолитовца. Што ты зрабіў? Ситуация такая, ёсць ранены нейкі салдатик, які кажа, ідзі на чардак, падмаеш на чардак, а там монолитовец. Выглядае як ябануты. А у монолитовцы гэта фанатики з першай часткі гульні. Цяпер яны разбраліся, і у цябе і ты чуеш, што пада дому, дзе ты
разам з чалавекам, які не зможа адстрэльвацца і з нейкім хутчэй за ўсё ебанутым, дадому падыходзіць шмат сталкераў. І у цябе есть выбор. І ён кажа: слухай, ну ты дапамагі мне, а ты, галоўнае, папытайся з імі празмаўляць так, каб яны не нападалі. І ты такі: окей, у мяне будзе хутчэй за ўсё варыянт долучыцца і забіць гэтага маналітаўца, у мяне будзе варыянт назіраць моўчкі, у мяне будзе варыянт можа трошки цяжкі, але ніякіх пераканаць у тым, што не трэба вам у гэтым заходзіць. Сітуацыя. Выходзіш, стаяць там 3 хлопцы, яшчэ там 2, хер поймі дзе. Што ты зрабіў? Я просто некалькі разоў паміраў, і мне некалькі 2 разы памёр, і паспрабаваў розныя накірункамі вайсці. Ну, выніку я прыйшоў да таго, што я вырашыў дапамагчы маналітаўцу, забіў гэтых хераў, а пазней забіў маналітаўца. І як бы просто сабраўся рэчы з усіх. І што класнае, гульня тебе ніяк не наказвае за гэта. Абсолютно. В іншых бы гульнях бы такой, типа, там забіў маналітаўца, ты пайшоў не той сцяжынкай, якую мы тебе прапісалі, гейм-овер. І все. Мёртв. Не, зараз на тебе набягуць там 20 маналітаўцаў. Магчыма, гэта мне неяк па гульне пазней там выліцца, але зараз гульня сапраўды даецца такія магчымасці, тому што раней ва ўсіх там сучасных гульнях там, раней, калі я гуляў там 2 дні таму, у ўсіх сучасных гульнях там сапраўды гэты выбар, гэта збольшага гэта ілюзія выбару. Там такого выбару няма, у цябе ўсё роўна трэба там заняць нейкі бок, і выніку, калі там штосьці зробіш, то ця гэта неяк пазней выльецца. І ця такая літаральна гэта выбар там толькі па 2 сцяжынках, які хутчэй за ўсё прывядзе там плюс-мінус да чаго-небудзь аднаго. А тут ты можаш і дапамагчы яму расстраляць іх, а пазней яго расстраляць, і ця нічога не робіцца. І гэта, настолькі некая, у сваёй сталкераўскай аўтэнтычнасці, настолькі гэта арыгінальна, што, ад гэтага кайфуеш, вось ад таго свабоды сапраўды. Я 15 разоў памёр. Я спрабаваў, окей, хутчэй за ўсё ж, можна як-небудзь, неяк іх перабудзіць, неяк змяніць іх... Я думаю, не. Хер там. Гэта реалістычна. Дадому падыходзіць 5 чалавек, у іх яны добра, у іх ёсць добрае оружие, і яны будуць страляць па ебанату. Все. Ты нічога не зробіш у жыцці, у рэальным жыцці ты не падыдзеш да пяцігопнікаў і не скажаш: сябры, ведаеце, тут такая сітуацыя, што вам трэба просто сысці адсюль, і все будзе вельмі добра. Ты пяцігопнікаў не расстраляеш, як я гэта зрабіў выніку. Так. Там яшчэ на макавым полі таксама была цікавая гісторыя, там можна было ікону вярнуць, і можна было яе аддаць чалавеку, сталкеру, які вось там на макавым полі сядзіць, а можна далей аднесці куды. Ведаеш, як я зрабіў. Заваліў таго хлопца, узяў яго ключ ад дзвяры, падышоў. Так было? Так. Не, як заваліў. Я з ім дамовіўся, што я аддам табе ікону, і замест гэтага ён мне там штосьці аддасць. Ружо нейкае пракачанае. Я яму аддаў ікону, он мне аддаў пракачанае ружо, я яго заваліў, забраў ікону. Я вось сядзеў, калі пра гэта мне распавядаю, такі: так можна ж было ікону забраць і 2 разы атрымаць, таму што калі таму лаху даеш, які замаўляў гэту ікону, то там нейкі 2000 крэдытаў. А трэба было і яму, і яму. Так что прабачце, сабрылись на подушке. Чалавек прастудзіўся на зоне. Карацей, офігительна. У меня лепшыя моманты у гульні гэта калі я сустракаю кровасісі. Гэта бурдалакі блядскія. Гэта самы пиздец. Пакуль у тебя не з'яўляецца аўтаматычны дробавік. Вось што я скажу, які ўжо не страляе свастонамі. Учора выйшаў патч, цяпер ён без сваста. Ведаеш гэтую гісторыю? Не, што? Усе даебаліся да гульні, таму што заўважылі, што дробавікі, калі іх пастраляць у сценку, там вось нейкі узор атрымліваецца, які не тое, каб нагадваў свастыку. Са звычайным оружам? Калі дробавіка, да. Так. Калі паліш. Вось, не той, каб нагадвае свастыку. Гэта свастыка. Реально? Табе потом відос показаць. Просто ў сцену фігаць, що там свастика. І все такі: да, сябры, нешта не тое у нас, здаецца, нешта паламалася. Ну і все, шора, калі ў гульню заходзіў, там яшчэ адзін пэшчык прыехаў на 9 гигабайт. Разумею, это вялікая, хутчэй за ўсё. Зараз гэта ўжо няма. Мега гига. Но я сёння страляў у сцяну. Не было, скажу шчыра, не было. Вось.
Карацей, знаходзіш гэты драбавік і фігаш гэтых кровасісей, все будзе нормально. Я просто спадзяюся, што мне за гульню больше не прыйдецца з імі сустракацца. Гэта пиздец, яны на кожным шагу. Я такі ўжо, все, я ведаю, як гульні працуюць, трэба сесці, у яе нейкі там вузкі праход, страляць, ніхера, просто пачынаеш крычаць, пакуль суседзі не будуць біць у сцены і зваліваць жадык з усю эмоцыі. Гэта трындзец. Гэта Stalker 2, мы будем працягваць яе гуляць праз год недзе зноў пройдзем, зноў сустрэнемся, запішем падкаст, запішем наши ўражанні. Ёсць што дадаць пра гэта? Ну, пакуль рана, я так яшчэ не ведаю, колькі мне там гадзін 6 нагуляў, там плюс. Я прыйшоў на свалку, ось. Я толькі цяпер думаю, як мне бляха. А гэта тая самая Stalker пагуляў. Так. Там і знайшоў свой кампутер, які Карацей, гэта тая самая свалка з першай часткі. Я такі заходжу на гару, каб хутчэй дабрацца, і начинаю фаніцца такі, блядь, я ідыёт. У першай частцы таксама было на гэтай самай свалцы. Прыходзіш, заладзіш на гару, пачынае фаніць. Чаго ты, блядь, палез тут? Што 12 гадоў таму, што цяпер? Ідыёт. Все, будзем разносіць гарілку па хабарам, все будзе класна. Гульня мары. Мне хацелось яшчэ нейкія мінусы ўзгадаць, але... Мінусы? Якія мінусы? Ладно. Можа, іх і няма. Можа, іх няма. Так што ў любым выпадку рэспект распрацоўшчыкам за тое, што яны пайшлі такой, ну, для мяне шчыра нечаканай сцежкай, яны вырашылі так рабіць настолькі хардкорна ў арыгінал, тому што гэта, ну, гэта вельмі адрозніваецца ад усяго таго, што зараз выходзіць. І гэта, ну, так скажем, гэта і плюс і мінус, але ўсё ж таки больш плюс. Я лічу, гэта як мінімум, гэта вельмі такі смелы крок. Слухай, ну я гуляў у гэтым годзе, у Fallout 76 прайшоў, там 120 гадзін гуляў у Starfield. Гэта класныя гульні. Гэта, ну, нармальна, класны РПГ. Але яны такі стэрыльны. І нічога падобнага на тое, што адбываецца ў Сталкера, ну, гэта не. І калі табе падабаецца тое, што тое, як Сталкер гуляецца, я, ну, шчыра раю табе ўсё ж таки спрабаваць Fallout New Vegas і 4. Яны іншыя, канешне, яны больш прылізаны, зноў ж там ўжо шмат гадоў прайшло, патчы накацілі і все такое. А там таксама ёсць тая самая свабода, якая ёсць у Сталкера. І замежныя журналісты, якія гуляюць у Сталкере, яны перш за ўсё робяць знак равенства паміж гэтай гульнёй і серыяй Fallout. Менавіта за тую свабоду, якая у вырашэннях, у магчымасці тварыць не дзіч, а тое, як табе падабаецца гуляць у тым стылі, як табе падабаецца, можа быць казлом, можа быць добрым хлопчыкам, не будзе нідзе типа +1 к дабраце. Дзякуй вялікі, што вы выбралі добры ўчынак. Няма, ты усе злыя людзі, бляха, тут няма добрых, няма злых. Наступным годзе выйдзе там свой Сталкер, свой Fallout, ады гэтых нейкі брытанскі. Атомік, не Атомік, ну я разумею, Атомік штосьці, да. Ну, паглядзім, што будзе. Мне здаецца, гэта будзе хутчэй за ўсё нейкі больш коридорны шутер. А фіг я ведаю, я не сачыў, не глядзеў, не ведаю. Яго, здаецца, преподносілі менавіта як Fallout, штосьці новае. Хер ведаю, паглядзім. Так что, ну і, конечно, респект распрацоўшчыкам, тое, што яны адмовіліся ад рускай мовы. Гэта, ну, такі крок круты, насамрэч. Ну, не ведаю, ну... Мне, шчыра кажучы, ну, не то, што там не хапала рускай мовы, так. Але ну, я падумаў, што магчыма, варта было ўсё ж такі дадаць трошачкі суржыку, калі ўжо там не чыстай рускай мовы, каб ўсё ж такі неяк ну, зрабіць больш падобнае да рэалізму. Гэта было б такое, типа, ВСУ на мове размаўляе дзяржаўную, гопнікі па-руску з суржыкам. Ну, гэта такое, типа... Чаму? Я бачу адмоўныя бакі такога рашэння магчымага. Ну, таму прыходзіцца забіваць усіх украінамоўных персонажаў. Не, там ёсць жа рускія субтытры, то бок там няма такога, што зусім рускай мовы няма, калі... Ну, гэта таксама спачатку преподносілася так, што ніяк... Ні слова па-рускі. Не, все, я, дарэчы, гуляю на украінскай мове з рускімі субтитрамі. Кацап.
Ну, прабачце. Не, я могу на украінску переключыць, але мне чамусьці так здаецца. Я не праматваю дыалогі, просто слухаю. Ну, мне, типа, ёсць субтитры, я их не читаю, маль, насамрэч. Я ўвогуле не разучуся уже по-руску читать, так что нічога не ведаю. Что уключилось, то уключилось. Я их переключить не разумею. Я гуляю по-украінску, ну, там, то бок цалка, там субтитры і меню, все по-украінску. І ў гэтым ёсць адзіны такі мінус. Так, які мінус дзяржаўную? Это не мінус да мовы, гэта мінус да таго, як гэта зроблена ў гульне. Так. Ну, просто захаваць і загрузіць. Ну, калі бы гульня по-беларуску была б, гэта была б тая ж самая плюс-мінус праблема. Таму што абодва слова пачынаецца на літару Z. Ну, як бы ва ўкраінскай гэта зберагты і загрузіць, не памятаю, залаштаваты. І, карацей, калі ты там спрабуеш хутка там, напрыклад, захаваты гульню, ты можаш па памылцы, я двойчы рабіў загрузыты. І такі, блядь, прыйшоў хвілін 20, такі, ёб твою мать! Так што я нагуляў реально больш гадзіны. Але гэта ладно, гэта не мінус украінскай мовы, гэта мінус майго ўспрыняцця беларускага. Так что... Да, дарэчы, бачу, што відэагульнявы блогер адзін вядомы гуляе па-беларуску. І, бляха, ну зразумела, што гэта... гэта патч выйшаў, ці што гэта? Які не патч, гэта ж моды, можна накаціць лёгка. І... А хто паспеў зрабіць моды? Блин, бярэш, загружаеш у аўтаматычны перакладчык, усё па-беларуску можна гуляць. Вось, на Xbox. Усе сабы? Усё па-беларуску. І на Xbox можна? На Xbox хутчэй за ўсё не. Ну. Я не ведаю, трэба паглядзець, я сумнююся, што там моды лёгка можна накаціць, але я не спрабаваў, я не ведаю. Паглядзі, можа, гэта можна зрабіць. Але ўжо, ну, цалкам гульня перакладзена на беларуску. Але гэта машынны пераклад. Ну, то бок гэта, не ведаю, хто там глядзеў рэдактар, не глядзеў. Хутчэй за ўсё, канечне, не. Окей, але навошта? Ну, типа, а чаму не? Але не таму, што гэта машынны пераклад, хутчэй за ўсё. Не таму, што беларус можа нармальна разумее украінскую мову, і у яго няма праблем, ён загружаецца кожны раз, калі хоча. Калі б гуля была б на беларускай, у меня была б тая ж самая праблема. Разумею. Таму што ўсё ж такі гэта не сейф і лот, гэта трошкі іншае. Гэта трошкі іншае. Да, карацей, бляха-муха, сталкер тупа-топ. Серыялы. Мы яшчэ тут збіраліся абмеркаваць серыялы. Што ты глядзеў гэтай восенню? Зараз выходзіць серыял, но ўжо засталося, здаецца, 2 серыі. Што гэта? Дзень шакала. А, я чуў пра яго, але не глядзеў. Гэта пиздец ахуенна, вось што мой вердыкт. А можаш вердыкт бліжэй да мікрафону казаць? Ну, карацей, што ты чуў пра яго? Я чуў, што ён клёвы. І, як я разумею, ён пра таго шакала, які быў тэрарыстам і што там рабіў. Ці гэта пра спін-офф Караля Льва? Што? Там, блин, шакал. Ну, пра што? Я не глядзеў яго. Гэта пра кіллера, серыял. І наколькі я разумею, я не ведаю, якая менавіта першая крыніца. Магчыма, гэта экранізацыя нейкай кніжкі, але, здаецца... Чай за ўсё, я ж нешта такое чуў. Але не факт, тому што... Ну, карацей, фішка ў том, што у 70-е быў фільм, «Дзень шакала», дзе там пра кіллера, які, здаецца, калі не памыляюся, збіраўся Шарля де Голля застрэліць. Я гэта ведаю, тому што мне некалі трапляліся ў тик-току нарэзкі з гэтага фільма. Не ведаю, типа... Окей, але пазней да гэтага вернемся. У 90-е, напрыканцы 90-х, быў ремейк, я не ведаю, гэта можна лічыць ремейкам. Там не Брюс Уиллис. Брюс Уиллис граў шакала, акурат такі гэтага, і Ричард Гир там граў чалавека, які... ПСТВ глядзеў. Я глядзеў на ўсіх каналах, тому што яго вельмі часта па тэлеку паказвалі. Просто выключна тэлевізор па ўсіх каналах, дзе шакала. Вось, і зараз выходзіць новая адаптацыя, серыяльная. Хто зрабіў? Штосьці брытанскае, я не ведаю. Там адну з галоўных роляў грае жанчынка цёмнаскурая, якую можна было бачыць у фільме ў апошнім Бондзе. Карацей, яна грала... Бонда? Яна грала не Бонда, 007 яна грала. 007, так. Так, што вось. І яна там таксама грае
супрацоўніка Ми-6. Блин, класна. Ось. І агулам весь серыял, ён трошки, ну, тому што ён брытанскі, ён трошки такі прапітаны бондаўскай атмасферай, тому што там і опенінг такі, амаль што як бондаўскі з такой песняй, ну, якая лёгка магла бы быць у Бондзе. І агулам такі, ну, ёсць такі рэалізм такі прысутнічае там у фільмах з Крэйгам, нават больш там рэалізму. Okay. Ну, самае нереалістычнае, што там будзе, зараз распавяду. Ну, карацей... Збіваюць прэзідэнта, але не Францыі, а іншай краіны. Ну, карацей, у серыяле няма нічога агульнага, што я памятаю у фільме «Дзень шакала» з Брюсом Вілісам, тому што, ну, я яго глядзеў там, вядома, гадоў там 20 таму, але я так памятаю дэталі, памятаю там сюжэт, там амаль нічога такога няма, што было. Там гэтая галівудская адаптацыя, яна нейкая такая, ну, зусім галівудская была. Але гэты серыял просто некаторымі сцэнамі наўпрост паўтарае вось гэты фільм, які 70-х гадоў, там таму што мне трапляліся некаторыя кадры, там, ну, там просто некаторыя сцэны, я разумею, што гэта было неяк зроблена не просто адмыслова, там просто такі амарш, павага ну, до того фільма, там просто, ну, літаральна, там некаторыя сцэны. Там... Я ніхера не разумею, пра што гэты серыял, каго забіваюць? Пра нейкага мега крутога кіллера, ну, які там паставіў рэкорд у дальнасці стрэла са снайперскай вінтоўкі. Его там спрабуюць Ми-6 адшукаць, таму што там па розных крыніцах ён збіраецца забіць, яму далі замову на нейкага мясцовага такога мільярдэра, ну, мясцовага, я маю на ўвазе серыяльнага мільярдэра, ну, такі мясцовы... Ну, я маю на ўвазе, што гэта мясцовы серыяльны Ілон Маск. Ну, штосьці такое. Его збіраюцца далі замову, ну, і ён як бы ідзе да гэтай замовы, плюс паралельна яго вось агенты Ми-6 спрабуюць злавіць. І як бы серыял ввогуле топ. Я просто... Яго трэба глядзець, там няма сэнсу там штосьці пераказваць. Ну, з такіх смешных момантаў і нереалістычных у фільме узгадваецца Беларусь. Беларусь. Кожны раз радуюся. Але я не скажу, што гэта вельмі там штосьці крынжовае і клюквенае, але карацей, гэты кіллер, ён працуе з адным канкрэтным аружейнікам, які падганяе пад яго мэты спецыяльную там нейкую зброю, якую там можна неяк там разабраць, пазней схаваць, ну нешта такое ён робіць, у него такія спецзамовы. І гэты в адной серыі гэты агенты Ми-6 выходзяць на гэтага збройніка, каб выйсці пазней на шакала. І гэты збройнік, ну гэта на самом пачатку серыяла, чамусьці хаваецца ў Беларусі. Недзе ў лясах каля Смаргоні, калі я не памыляюсь. І агенты Ми-6 прыходзяць... Каля Смаргоні, так гэта можа на маёй радзіме. І агенты Ми-6, каб его, ну, типа, схапіць гэтага аружейніка, неяк заходзяць у Беларусь праз Латвію. І нават там ёсць сцэна перастрэлцы ў лясах, ну, там на нейкай там вось схованцы, дзе ён там хаваецца. Ну, там кароткая сцэна, але цякам усяго серыяла пазней слова Беларусь узгадваецца. Кожнай серыі така. Перастрэлка ў Беларусі, вось, як яму ўдалося ўцячы ад нас у Беларусі. У Беларусі заўважу, нават не White Russia. Окей, слухай, у меня такі... У меня такое двоечае стаўленне да гадоў 10 таму пра гэта бы Кукубы напісала бы дакладна. Гадоў 10 таму Беларусь згадвалася ў першай серыі серыяла «Агенты Шчыта», калі там у першай серыі там кудысьці прылятаюць у першым сезоне. Агенты Шчыта гэта хто? КДБшнікі? Герб, здаецца, Шчыт. Гэта самая марвелская параша пра спін-офф, пра гэта ўсё. І там таксама пра Беларусь было, ты пісалі. І, блін, ведаеш, у меня такое двоечае адчуванне такое. Ну, згадваюць Беларусь. Ну, блін, ну, французы, калі кожны раз згадваюць Францию, не такія: да,
Францыя, уі, блядь, класна, дзякуй вялікі, сябры. Не, яны гэтак не кажуць. Але ўсё ж такі, ну, і кожны раз рэагаваць на тое, што беларусы дзесьці ўзгадалі. Ну, слухай, ну, прыемна, калі... прыемна, калі там не ў такім нейкім мега негатыўным ключы. А нават калі быў негатыўным, чаму не? Ну, просто... Апошнія ўзгадкі Беларусі. Дзіця Беларусі. Джон Уік, наш земляк. Так, і пароль рыбамеш. Пароль? Бляха, надо поглядеть. Это калі гэта 20 гадоў было там. 2001 год. 2001, ну, 23. Мама мия. Окей, гэта з добрых сериалаў. Што яшчэ глядзеў? Блядь, надо посмотреть. Поглядеть. Не, ну, вельмі добрый сериал. Я чую уже другой крыніцы, што трэба яго глядзець. Ну, якраз до фіналу. Я не ведаю, чаму яго ніхто не абмяркоўвае, тому што я літаральна яго... Просто сустрэў на вось тым... На торрентах. Ну, не на торрентах, а на Зетфліксе сваім. Ну, так. Просто выпадкова, хаця у TikTok мне звычайна нейкія там навінкі падкідваюць, нарэзкі, мне ўвогуле нідзе пра яго нічога не было. Я вельмі здзіўлены, тому што серыял насамрэч топы, яго там рэйтынг, ну, за 8, што, як бы, вельмі круто. Окей. Што яшчэ глядзеў? Потому что я говна поглядзеў піпец. Пінгвіна паглядзеў. Ну, я не вельмі ўражаны. Як па мне, такі серыял катэгорыі Б, які зусім не абавязковы, і нават у працэсе я глядзеў ужо і даглядваў яго менавіта з такіх памкненняў. Ну, ўжо пачаў, трэба даглядзець. Ось, а так... Канцоўка больш-менш цікавая, але там трошки уразіла там пэўным такім момантам эмацыйным і нечаканым, але гэта явно не тое, ради дзеля чаго варта было увесь сезон глядзець. У тебя было адчуванне, што гэта типа павінна было быць падобным да Сапрана? Ну... Так, потому что, по-перше, гэта HBO, по-другое, сам персонаж так знешне трошки падобны там. І як бы калі я уже пачаў першую серыю, у меня такія былі аналогіі, а ўжо пазней я убачыў, што самі HBO, яны там у розных, тым же TikTok на сваіх афіцыйных TikTok-аккаунтах, яны прамоўціравалі уже ў працэсе, калі ўжо серыял выходзіў, прамоўціравалі яго як менавіта такі займеннік Сапрана. Я таксама крынжаваў кожны раз, калі кадры з Тоні і як звалі яго мнагапамагатага, я забыўся, ну таго малога. Ну і кадры вось Тоні Сапрана з гэтым Малтисанці, whatever, і Пінгвіна з гэтым малым, я таксама забыўся, як малых. Ну, карацей... І карацей такі, бля, ну серьёзна? Ну, вы сапраўды мне пытаецеся гэта прадаць. Ну, там ёсць такія, як бы там, і гэтыя... З маткай таксама. З маткай, вось гэта вся гісторыя. Ну, ты разумееш, што, як бы, але ўсё роўно, ну, навошта? Типа, Сапрана, гэта серыял, які не састарыўся, альбо, ну, калі састарыўся, то не вельмі моцна. Я яго праглядаў недавно, ў 22-м годзе, ён зусім не састарыўся. Ён яшчэ форы дасць усім сучасным серыялам. Ну, тепер, разумею, там, ну, амаш ты робіш, блін, окей, ну, як бы, ну, блин, хочется штосьці іншае паглядзець новае. Арыгінальна хочется паглядзець, таму што, ну, пераказ Сапрана, але на супергеройскі манер. Ну, для мяне гэта нават цяжка было глядзець, таму што там адны і тыя ж сцэнарныя хады, то бок спачатку гэтага Пінгвіна нехта захоплівае. Потым ён толкае спіч, і ён свабодны і нападае. Потым захопліваюць іншых герояў. Яны толкаюць спіч, іх захопліваюць. Потым зноў Пінгвіна захоплююць. Потым ягоную матку. Потым гэтага. Потым то. Потым сё. І я гляджу, пафас, ён увогуле, ну, ён цераз край. Я глядзеў на гэта, думаю, ну што за херата? Ну, я уже гэтай сюжэтнай лініі, я уже там, блин, уже настолькі... Я уже на сярэдзіне серыяла, я такі, типа... Так, что там адбываецца, з кім ён зараз сябруе, ну, тому что не зацягвае. Ну, як бы цікава паглядзець там, як бы і то, як бы на то, як там, што зрабілі з Коліна Фаррела. Але мы гэта і так у фільме паўнаметражным глядзелі. Яшчэ у трох будзем глядзець, таму што ён пісаў кантракт на яшчэ там 2-30 з'яўлення. Ну, я разумею, што гэта такая спроба DC, чарговая спроба DC, ўжо, ведаю, там 10-я па ліку, паспрабаваць зрабіць там свой Марвел, вось там, то бок там неяк там пашыраць свае гэтыя
сусветы і все астатняе. Ну, але навошта гэта глядзець? ну так. Не зразумела. Адзіная прикольная сцэна была прышпільная, калі помер адзін з негалоўных злодзеяў ад сардэчнага гэтага самага прыпадку. Угу. Ну, але я такі ён памірае, ну то бок там нейкая файт-сцэна і галоўны герой, не галоўны злодзей, ён хапаецца за сэрца і сканае. І мы глядзім гэта, і пінгвін такі, не, я хацеў тебе застрэліць, тебе не ўсё сказаў. І гэта прикольна, прышпільненька. Але я, здаецца, гэта ўжо недзе бачу. Такі нават гэтую сцэну ў маёй галаве яна аказалася. Ну, прикольно было. Гэта актор, які гэты крымінальнік паміраў. Ён клёвы. Што ён, ну, гэта ахоўнік, які граў у, як гэта фільм называецца, «Пабег из Шоушенка». Так. Ну, його просто не вельмі шмат роляў, было прыемна пабачыць. О, ты все ж таки тебя вызволили з турмы. Ты недзе яшчэ з'яўляешься. Згодна. Так, што яшчэ глядзеў? Я яшчэ глядзеў Агату. Ты не спрабаваў? Ну, я толькі чытаў. Гэта пиздец. Ну, то бок, серыял пра спін-офф, пра гераіню, якая з'яўляецца ў спін-оффе, пра іншых герояў, гэта трындзец. Гэта немагчыма. Я нават не чуў, што. Гэта марвелаўскі серыял. Вось, памятаеш Avengers, Мстители, да? І, караці, там быў Віжн і чараўніца. Алая відьма была. Ведьмарка. Вось, караці, у іх быў спін-офф, свой серыял. Ён быў прикольны, таму што там ён змешваў розныя жанры. Спачатку ён пачынаўся як камедыя, як сітком 60-х. Потым ён шо там, кожная серыя была сітком 60-х, сітком 80-х, сітком 90-х, сітком 2000, там была нават серыя амаж, ну не офісу, ну нешта такое знятым типам дакументары. Гэта было прикольненько. Потым яно апошнія 2 серыі скатвалася у тыпічны Марвел, фіг з ім, але гэта было нармалёва. І вось, і ў гэтым серыяле была адна гераіня. І пра яе знялі яшчэ адзін серыял. І гэта вось настолькі цікава глядзець, настолькі ж гэта, і насколькі гэта цікава чуць пра гэта. Ніфіга не цікава. Дрэнна. Гэта, ну, заявка прикольная. Паглядзець на тое, як ведьмы ў сучаснай культуры прадстаўлены. Але як гэта зроблена? У мяне увогуле нічога не... Гэта як быццам бы серыял напісаны з дапамогай ChatGPT. Давай пра гэту. Я не сумняюся. Хутчэй за ўсё недзе ёсць злы камп'ютар, які гэта ўсё піша. Гэта немагчыма было глядзець. Я ахераў, пакуль гэта рабіў. Не ведаю, навошта зрабіў. Не ведаю, навошта вам расказаў. Дзяржыце, трымайце, калі ласка, падалі ад гэтага немагчымага серыяльнага, так бы мовіць, прадукта. А яшчэ адзін серыяльны прадукт. Гэта Дзюна новая. Спрабуеш глядзець? Не. На HBO выходзіць. Ужо выйшла Сапрана, а цяпер выходзіць новая гульня тронаў. І мне не хочется навешваць... Я Пінгвін хацеў сказаць. Ці Сапрана. Ну, типа новая Сапрана, а цяпер будзе типа новая гульня тронаў. Мне не хочется, зноў ж, цэтлікі навешваць, таму што, ну, Пінгвін гэта Пінгвін, так, ну, яны не спрабуюць Сапрана зрабіць новае. А потым глядзіш у сацыяльных сетках і спрабуюць. І тое самае, мне здаецца, будзе з Дзюнай, таму што ўсе пачалі сравніваць, параўноўваць яе з гульнёй тронаў, усе такія, не трэба параўноўваць, гэта іншы прадукт, усё такая. Ну, я гляджу, ну, гэта гульня тронаў. Але ў мяне ёсць адна праблема з гэтым серыялам. Там тоже сексом займаюцца? Я не ведаю яшчэ, таму што я спрабаваў яго 3 разы. 3 разы спрабаваў паглядзець гэты серыял, у мяне не атрымалася, я тупа засынаю. Першы раз я заснуў на 5-й хвіліне. Праз дня 3 я зноў паспрабаваў паглядзець яго спачатку. Заснуў на 10-й хвіліне. У меня такое ж самае было з Пінгвінам, дарэчы. Можа, гэта старасць? Не, но дзень шакала такога не было. Разумею. Гэта ўсё ж такі паказнік, пэўна. Учора я паглядзеў паўгадзіны. І зноў отрубіўся. Сука, я не магу яго даглядзець, гэта немагчыма, блядь. Я хацеў сёння яго паспрабаваць паглядзець, але я пашоў на запіс, у мяне на зону там мечены сталкер, хабар, трэба гарілку раскідваць па хабарам усялякім. Таму не паглядзеў. Сёння я паспрабую 4-й раз паглядзець. Там ужо 2 серыі. З іншага боку, калі у вас ёсць праблема са сном, просто лепшае вырашэнне, это Дзюна, я не памятаю, як называецца, пророцтва.
знойдзеце серыял на HBO цяпер выходзіць, гэта просто немагчымы трындзец. Альбо пінгвін. Пінгвін там я засынаў, дарэчы, першая серыя дакладна там. Хаця гэта нават з разлікам на тое, што на першай серыі найбольш цікавыя былі. Да, так. Ну, пастараюся зрабіць. Яшчэ адзін паказчык старасці у мяне. Я зганяў на канцэрт «Петлі прыхільнасці». У Варшаве быў у ту пятніцу. Класны канцэрт. Але я памёр на ім. Там я гэта ўсё спісваю на дрэнную вентыляцыю. Мы, дарэчы, сёння робім наш падкаст з пекла. Згодны. Я памёр, потым воскрос. Все нормально. Я пачаў гэты самы обморак падаць карацей. Я там трошки паслэміўся, трошки папіў, і потым я разумею, што мне херова. І пакуль я яшчэ себе на ногах больш-менш, трэба, блядь, оттуда просто сваливать, як мага хутчэй. Я пайшоў на бар, заказаў себе водички попить, а я вось у такім стане сидел. Водички мне дайте, я ее пью и разумею, что мне лепш не становится пипец. Пульс, я гляжу сюды, пульс зашкаливает. Что отбывается со мной? Пошел в прибиральню, обмыл свой твар. Выхожу, сажусь на приступки. И вот так уже стекаю просто по приступках. Подыходит аховник, спрашиваю. Все в порядку? Да, все нормально. Знову иду в прибиральню, знову обмываю свой твар. Прихожу, сажусь на диван. 3 песни я сидел, приходил себе весь абсолютно мокрый, трындец полный, таки думаю, калі мне апошні раз было так херово на концерте. На концерте «Петлі прыхільнасці» у Тбілісі, калі я быў у нейкім клубе, які быў раней, я, здаецца, рассказываю, я ще раз распавяду, тому что выходзім раз у год. У Тбілісі у цехе якогось прадпрыемства зрабілі клуб, і там ніякай вентыляцыі няма. І таксама мне херова стало, таксама на бар водички пайшоў набраў, папіў, вернусь назад, все было классно. І калі я заходзіў, мне казалі людзі, што я была на акрэсціны, вось у мяне флэшбэк, я таксама памятаю, што вось недзе так і было. Там таксама «Петля прыхільнасці» гралі. Ну, я памятаю, што там мог нейкі час правесці. Гэта все ж таки звязана з вентыляцыяй херова. Я просто подумал, что на першым канцэрце, про які ты рассказывал, в сэнсе, які учора быў, пазаўчора, гэта просто уплыў таго, што ты пачуў беларускамоўных петлю. Ну, так. Паслухаў беларускамоўную петлю, і сразу все прыхільна спаў. Не, я бачу, у меня знакомая там таксама, ей херова был, таксама, пакуль на бар стаяў, я там водички падшыла. Хлопец нейкі просто тупо упаў, і людзі замест таго, каб расступіцца і даць воздух, яны такі, я дзякую Богу, што яшчэ не здымалі, як ён валяецца, на яго вывели. Трындзец. І карацей, я 3 песні пасидзеў на диванчику, все нормально было, такі все стаў, іду, зноў распіхаў усіх людзей, падышоў до самой сцэны, і мне, сука, зноў стало кепска. Пиздец просто. Я зноў папёрся назад, зноў пасидзеў 2-3 песні на диванчике, і вось потым аддышаўшыся, вярнуўся зноў. Пад канец апошня там песень 5 я ўсё ж таки быў дзе трэба, зноў трошки паслонімся, але як жа мне было херова. Так херова. Не, гэта было вельмі класна, але мне было пиздец як херова. Пульс у мяне там зашкальваў да немагчымых велічын. Вельмі іранічна, што назва гэтага клуба «Неба». Я амаль там апынуўся. У меня былі нават думкі такія, блядь, все. Хотя бы на небо, не ў пекла. За колькі ты квіток набываў? 120 я самага, 120 злотых. Гэта хер веда колькі рублёў. Ну, окей, мне штось падаецца немножко дохера «Петля прыхільнасці». Я все разумею, просто калі я збіраўся... Ім на што жыць? На твои 10 злотых? 120 набываў хіба за месяц, можа, за болей. Ну, спачатку, як толькі з'явілася... Потому что ўжо апошнія дні там под 170 было. 170, блин. Што гэта дохуя, блин. Прабачце мяне, блин. Мне калега, ён ездзіў у Лодзь на канцэрт «Петлі прыхільнасці», тому што з дарогай было танней, чым заходить у Варшаве на концерт. Вітаю, Тарас. Не, слухай, я подумаю, у меня такой мысли нават не было, потому что я разумею, что у Варшаве, конечно, будзе лепш. Я не думаю, что мне будзе горш персонально, але
Ну, щось це тумач, насамрэч. Too much? 170, ну, як бы, слухай, я не то, що зажав, Уяві собі економіку. Дякую Богу, був солдат у Варшаві. Ну, уявіть собі економіку групи. Коли ну, я розумію економіку гурта, але, ну, блін, ну, щось для мене це було тумач. Ну, типа, ну, камон, ну. На некоторые сусветно вядомыя гурты, як бы, квіткі танней. Ну, типа. На які ти гурти сусветно відомі сходиш? За 120 злотих? Да, можна сходити. Ну, типа. На які? Давай. Ну, слухай, зараз можна відчинити афішу і просто поглядіти. Там, ладно, відчинимо наступним разом. Пантера виступає. Да ну нахер. Кольки вона? У лютим. Так. Танней за 200 злотих. 120, ну, ладно, Лімбіскіт, то здається. Соковіку, Лоді 410, здається, було. Похуй. Ну, типа, блін, If як only би... we could fly. Ну, типа, Пантера. Так. Класика. Конечно. Трэш-метала. Надо йти. Ну, А де як вона буде, в би... Варшаві? У Кракові, ну, здається, у Варшаві так само буде. Класно. Ну, треба їсти у Варшаві. Магчыма, яшчэ і ў Лодзі. Ну, ось, як бы, ну, адчуй розніцу. Ну, як бы... Ну, я пакуль яшчэ не адчую, нічога ж адчуваць. Адчуваю себе толькі на петле прыхільнасці нармальна. Гэта, ну, не то, што гэта так прад'ява да гурту. Ну, гэта быў адзін з такіх складнікаў, які, ну, чаму я не пайшоў. Ну, типа, калі б была бы там 100, 120, ну, 100 был, я бы яшчэ сходил. Ну, типа 170, ну, типа, ну, гэта too much. Ну, типа, я люблю петлю, але не настолькі. Ну, типа, ну, я рад, што знайшліся людзі, якія любяць настолькі. Да. Так што, гуляйце ў Сталкер і сябры, не глядзіце пінгвіна. Кардыё, калі ласка, пракашвайце, каб не упадаць каб не траціць прытомнасць на канцэртах. Абавязкова. Пінгвін глядзець не трэба. І не спажывайце наркотыкі перад канцэртамі. Вам не было дрэнна. Піва, гэта не наркотык. Вы што я табе скажу. Пакуль.